Паколькі ў Беларусі пад 90% насельніцтва падтрымліваюць Лукашэнку, як ён сам кажа, і не засталося незадаволеных, то яго сілавікі пачалі рыхтавацца да прэзідэнцкіх выбараў. Як страшна. Адназначна, яны нешта ведаюць. За паўгода ў Беларусі адбылося 6 хваляў памілванняў, аднак кожны дзень з'яўляюцца навіны пра зачысткі, новыя затрыманні і суды. Беларусы сапраўды мірныя людзі. Каб іх вывесці з сябе, трэба пастарацца. Але калі ўжо гэта камусьці ўдаецца, то хавайся ў бульбу. Гэта пацвярджае беларуская гісторыя. Гадавіна адной з такіх падзеяў адзначаецца 27 лістапада. Нездарма яна называецца Дзень герояў. У гэты дзень у 1920 годзе пачалося слуцкае паўстанне за незалежнасць Беларусі або слуцкі збройны чин. Забытая история, к сожалению. Да. Я вам скажу, нам надо вернуться к этому. У нас с 19 по 21 год на оккупированных пилсудчиками территорий шла колоссальная борьба. Весь народ поднялся. Не падумайце. Тут Вадзім Гігін захапляецца зусім не слуцкімі паўстанцамі, але слуцкімі камсамольцамі. Калі на Случчыне стваралі камсамол, то ў яго запісалася ажно 25 чалавек, пра што з гонарам піша раёнка Слуцкі край. Для параўнання. Калі толькі ў адной вёсцы Шышчыцы, на той жа Случчыне, набіралі ў чырвоную армію, то туды трапіў толькі адзін мужчына, а астатнія 72 дэзертырвалі і запісаліся добраахвотнікамі у брыгаду Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта быў час перамен. Калі перамены, то якія? Менавіта пра гэта мы і раскажам. Слуцкае паўстанне 20-го года стала самым вядомым выступам у падтрымку Беларускай Народнай Рэспублікі, але далёка не адзіным. Увосень таго ж года паўстала фактычна уся Беларусь. На тэрыторыі сучаснай Беларусі тады адбывалася польска-савецкая вайна. Улада мянялася. Туды-сюды, то палякі, то бальшавікі. І вось 12 кастрычніка 20-го года адбылася вельмі значная падзея. У Рызе была заключаная папярэдняя рыская мірная дамова паміж савецкай Расеяй і Польшчай. Беларусь паводле яе заставалася ў складзе 6 паветаў Менскай губерні. Менавіта тады Янка Купала напісаў: «Далі 6 паветаў, ну, дзякуй за гэта». Насамрэч менш, бо гэтыя паветы былі няпоўнымі. Рэшту беларускіх земляў раздалі палякам і расейцам. Але беларусы на Случчыне тады сказалі: Это наша белорусская земля, на которой должны жить наши поляки, евреи и русские белорусы. Беларусы вельмі добра ўспрынялі Беларускую Народную Рэспубліку. Таму, калі стала вядома пра падзел у Рызе, паўстала не толькі Случчына, паўстала фактычна ўся краіна. Ад гомельскага паўстання супраць бальшавікоў да бешанковіцкага на поўначы. Бо беларусы не хацелі ісці і бальшавіцкае войска. Так была створана, напрыклад, Койданаўская незалежная рэспубліка пад бел-чырвона-белым сцягам. Гэта сучасны горад Дзяржынск Менскай вобласці і яго ваколіцы. Потым партызаны ладзілі напады на бальшавікоў. Тыя жаліліся, што не могуць правесці нават выбары. Нельга было правесці выбары ў тутэйшыя органы ўлады нават за 2 вярсты ад вёскі, бо ўсе баяліся помсты бандытаў. На той самай хвалі быў захоплены Барысаў. Гэта зрабілі сяляне-нацыяналісты, якія хацелі беларускую рэспубліку. Так тады пра гэта дакладалі кіраўніку савецкай Беларусі Чарвякову. Няма ніводнай воласці павета, дзе не было б бандытаў. Па чутках ва ўсім павеце маецца некалькі тысяч бандытаў. Дэзертырства там было магутнае. Шэрагі чырвоных пакінуў увесь, напрыклад, кавалерыйскі атрад барысаўскага ваенкамата, прахапіўшы коні і зброю. З новастворанай міліцыі сышло палова складу. Разбегліся ахоўнікі мясцовай турмы. А вось цытата з дакладу вайнраўкома БССР. Гэта лістапад 1920 года. Население некоторых волостей, узнав о самоопределении Беларуси, не хочет признавать никакой другой власти, кроме несуществующего правительства незалежной Беларуси, и относится очень враждебно к организуемым волостным ревкомам, заявляя, что власть нужно выбирать, а не назначать из Москвы. Тады ж у лістападзе пад бел-чырвона-белымі сцягамі паўсталі Пагарэльская і Якшыцкая воласці. Але ці пераканаюць усе гэтыя факты Гігіных і іншых Даніловічаў? Ці прызнаеце вы, што беларусы прагнулі жыць самастойна, а не пад Варшавай ці Масквой? Штосьці мне падказвае, што вы гэта не зробіце. Былі пратэсты на Ігуменшчыне, дзе скінулі савецкую ўладу. Гэта былі масавыя выступы ў розных рэгіёнах Беларусі. Тое, што адбылося на Случчыне,
стала кульмінацыяй пратэсту беларусаў супраць рыцкага міру, які дзяліў Беларусь напалам. Як так сталася? 14 лістапада 2020 года у доме Эдварда Вайніловіча адбыўся з'езд Случчыны. 107 дэлегатаў прынялі дакумент, які абвяшчаў у рэгіёне ўладу Беларускай Народнай Рэспублікі і выказваў пратэст супраць бальшавіцкай акупацыі. Рада Случчыны абвясціла агульную мабілізацыю. Касцяком змагання сталі 4000 чалавек. Беларускія жаноцкія арганізацыі з горадні прыслалі першаму слуцкаму палку палкавы сцяг нацыянальны бел-чырвона-белы з пагоняй. На ім былі вышытыя словы тым, якія першымі паўсталі і пайшлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына. Паўстанцы спявалі ваяцкі марш, які напісалі Макар Краўцоў і Владзімір Тэраўскі. Ён зваўся таксама маршам слуцкай брыгады. Урэшце гэта песня стала гімнам БНР. Але чаму ўсё гэта адбывалася на Случчыне? Бо гэта быў самы заможны рэгіён Беларусі, які не быў спустошаны вайной. Палякі называлі Случчыну беларускай Галяндыяй па ўзроўні аграноміі. Заможныя беларускія сяляне не хацелі аддаваць свой хлеб, фураж бальшавікам, не хацелі ісці ў іхнае войска. Слуцкі зброены чын ці слуцкае паўстанне – гэта якраз той выпадак, калі сацыяльны чыннік супаў з нацыянальным. І змаганне адбывалася пад сцягамі нацыянальнага вызвалення. З'езд Случчыны абвясціў Случчыну тэрыторыяй БНР. 24 лістапада палякі сышлі. 26-го брыгада ўступіла ў баявыя дзеянні з бальшавікамі. У слуцкай брыгады была свая стаўка, яна размяшчалася ў 5 розных месцах. У іх быў свой штаб, была выведка, контрвыведка, быў вайсковы трыбунал, гаспадарчыя тылавыя службы, вайсковая школа, шпіталь. Баявая лінія фронту складала каля 40-65 кіламетраў, а баявыя дзеянні ішлі больш за месяц. Прапагандысты сёння маргіналізуюць слуцкае паўстанне, проста не заўважаючы яго. Але так было не заўсёды. Раней нават здымалі фільмы и показывали их на державной телевизии. Первая бригада стрельцов БНР, так официально называлась армия, состояла из 2 полков – Слуцкого и Грозовского. Каждый день местные крестьяне сами без принуждения привозили солдатам хлеб, мясо, картошку, овощи. Были атаки, контратаки, выведенные рейды ў тылы противника. По сутности, это была короткая белорусско-советская война 1920 года. Она трывала от 27 листопада по 31 снежня. Напрыканцы снежня 20 года больше за 1500 белорусских жаўнераў и офицеров перайшлі польско-советскую мяжу и были разброенные польскими уладами. Паўстанне не перемогло. Но я опять же просил бы не судить их строго, потому что нас там не было. И мы не переживали это не психологически, и мы не понимали, что тогда происходило. А ці можна было перамагчы? Гісторыкі кажуць, што шанец быў, калі б на дапамогу случакам прыйшоў Станіслаў Булак-Балаховіч. Ён быў недалёка, і яго баявыя адзінкі маглі дапамагчы. Але раду Случчыны кантралявалі эсэры, і яны не захацелі супрацоўнічаць з Балаховічам. Таксама да случакоў падчас паўстання прабіліся так званыя дэлегаты з глуцкіх лясоў. Там было 3000 дэзерціраў з чырвонай арміі, беларусаў па нацыянальнасці. І яны даведаліся, што ідзе вайна за Беларускую рэспубліку. Уцяклі ад бальшавікоў, хаваліся ў лясах. У іх была артылерыя, і яны хацелі прабіцца на Случчыну. Ім вызначылі шляхі, але яны не змаглі прабіцца праз фронт. И еще одна цитата с фильму на державной телевизии. Да и Красная Армия применила новую тактику. Вместо уроженцев Случчины, которые неохотно сражались против земляков и целыми отрядами переходили на сторону мятежников, большевики выставили войско китайцев и татар, которые к белорусам сочувствия не испытывали. Ажно 10 год большевики полявали на слуцкіх паўстанцаў, выманьвалі з-за мяжы і судзілі. Першыя суды пачаліся ў ліпені 21 года. Бальшавікі судзілі ў Слуцку эсэраў, арганізатараў паўстання. Матэрыялы справы дагэтуль захоўваюцца ў спецсховішчах Масквы. Гэта 167 тамоў справы пра тое, якія беларусы мірныя людзі.